Але вось маладзешня, ну, былы 100-тысячнік з завода «Образуючий город». Некалі от была 10-я школа у нас, беларуска-моўная гімназія. Я, як бачыце, сам размаўляю добра па-беларуску, я хацеў таксама аддаць, каб мае дзеці вучыліся. Некалі мной была і ў РАНО напісана заява аб гэтым, што ну, такая прапанова. Чаму б не, чаму б не ствараць? Ну, у нас, я лічу, просто вот, нават ці нейкая загада ад РАНО не маць, і адкуль гэта павінна з'явіцца ў школах, каб ну просто бацькоў, калі ён прыводзіць дзяцей у школу, там першы клас, так і пыталіся ў іх, на якой мове хоча навучацца іх дзіця. Ну гэта не ну, тут наўпрост просто на змошку, таму што просто па-руску і ўсё. Ну чаму просто па-руску? Ну, па-першае, я беларус і хачу, каб мае дзеці адчувалі сябе беларусамі. І ну, это не да беларус тады, пэўна, хай не крыўдзяцца рускамоўныя беларусы, калі беларус не ведае роднай мовы. Таму я хацеў аддаць дзяцей менавіта ў беларускамоўны класы, рускамоўную школу. Мне, пэўна, так і бацькі выхавалі аб тым, што ну, я беларус. І ў тым сэнсе я хачу сваіх дзяцей выхоўваць, то што яны беларусы. Свядомыя беларусы. Кажуць, што ўвогуле ў горадзе маладзешна няма з першага класа беларускамоўных класаў. Увогуле няма. Казалі, што там 10-я школа, яна павінна была стаць адмысловай гімназіяй беларускамоўнай. Но таксама нешта там ніводна класа няма беларускамоўнага з першага. Тлумачэнне адно, што як нібыта бацькі самі адмаўляюцца ад навучання па-беларуску сваіх дзяцей. І мне так здаецца, што ну, крышачку неправільнае меркаванне аб тым, што дзеці блытаюцца наконт моў, калі там па-руску навучаюцца ці па-беларуску. Мне гэта ну, ніякай цяжкасці не было ніколі. Вот, толькі я вучыўся, ну ніколі такого не было. Таму што аднекуль жа зверху не прыйшоў загад, што трэба займацца сваёй роднай культурай і мовай. Мы ж самі ставімся так вось, як не да беларусы насамрэч. Да сваёй культуры і мовы. Тут, вот, напрыклад, у таго самого беларуса запытайся, што такое каляды, што такое Вялікдзень. Яны мала хто адкажа насамрэч рэч, што это за святы такія. Іх ведаюць як Пасха там і Рождество. Да? Напрыклад, ёсць такая вуліца будаўнікоў, дзе на адным будынку напісана вуліца будаўнікоў. На другім будынку, на другім доме будзе напісана будаўнікоў. А дзе-нідзе, магчыма, пабачыць на сцяне будзе надпіс «Строителей». Ну, мне здаецца, ўжо за такое суткі даваць, хаця маглі і даць. Не, я ішоў не падрыхтаваны для таго, каб ісці на ічу. Не, но я нават не спадзяваюся, я нават не думаў, што такі вялікі штраф дадуць. Я разумею, што тут усіх усё па лекалу давалі вот 810 ці там 7 сутак. Я да гэтага Ціхановскага не ведаў, просто чалавек падышоў і даў слова. Можа, што у вас ёсць сказаць на тое, што ў нас у краіне адбываецца. Я выказаў сваё меркаванне. Канстытуцыяй гэта не забаронена, выказванне меркаванню, ўсё астатняе. І нават сходы не забаронены, мірныя, для абмеркавання сваіх там жыццёвых пытанняў. І мне, каб пракарміць сям'ю, я павінен, як кажуць, чым далей ад дому працуеш, тым ты маеш больш здольны, як кажуць, пракарміць сям'ю. А калі маладзешні немагчыма зарабіць на жыццё. Ці тут заробкі, прабачце, 200, 300, 400 рублёў, 500, калі дасць Бог, можа, заробіш. За гэта, магчыма, увогуле, маючы 2 дзяцей, пражыць сям'ю, пракарміць, апрануць, абуць, у школу адправіць. Ну, это немагчыма.